11 липеня 2023 года прыйшла страшная вестка. У турме памёр мастак Алесь Пушкін. Але Алесь не памёр, яго мэтанакіравана забілі. Забілі за тое, што Алесь быў патрыётам, што любіў Беларусь, што пісаў партрэты сапраўдных беларускіх герояў, якім без сумнення быў ён сам. Алесь Пушкін быў першым, хто публічна адзначыў Дзень волі ў Мінску 25 сакавіка 1989 года. Ён-то і прайшоўся з бел-чырвона-белым сцягам па вуліцах Мінску. За гэты ўчынак ён быў жорстка збіты, але гэта яго не спыніла. Гэта стала пачаткам публічнага святкавання Дня волі ў Беларусі. Шырокую вядомасць Алесь Пушкін набыў, калі правёў свой першы перформанс 20 ліпеня 1999 года, калі сканчаўся першы прэзідэнцкі тэрмін Александра Лукашэнкі. Тады мастак прывёз тачку гною да рэзідэнцыі Лукашэнкі, выгрузіў гэта на пляц і прыкалоў віламі партрэт дыктатара. Як пасля казаў Алесь, у што ты нас загнаў, то і атрымай. Менавіта тады я ўпершыню пачуў пра мастака Алеся Пушкіна. Спачатку я нават падумаў, што гэта быў яго псеўданім, а пазнаёміўся з Алесем у Бычках на малой радзіме іншага вялікага беларуса, Васіля Быкова. У 2009 годзе Алесю ўручылі прэмію за свабоду думкі. Пасля Алесь амаль кожны год прыязджаў у Бычкі, куды прывозіў свае карціны, сярод якіх заўсёды былі партрэты сапраўдных беларускіх герояў. А ў 2019 ён прывёз у Глыбокае партрэт Вацлава Ластоўска і прайшоўся з ім па вуліцах горада. Это натуральный рух просто громадянина Республики Беларусь, мастака, который оживил его на 3-4 гадзіны і будзе такого добрага, сонечнага, лірычнага, перажыўшага такія складаныя перыпетыі жыцця, рэпрэсаванага, згінулага ў Расіі, у гэтай жорсткай усходняй нашай суседкі, которая дагэтуль нас уплывае, дагэтуль мы стаім пад пагрозай гэта страты нашай незалежнасці, которую ён абвяшчаў, которую ён Вацлав Ластоўскі закладваў, который ўвогуле фармаваў ідэю, гісторыю нашу, который па сутнасці і заклаў у нечым галоўную нашу беларускую ідэю мець свой куток зямлі, сваю дзяржаву. Мы можам гэта ўсё ў адначасці страціць. І я дужа гэтага баюся. Мастак вельмі перажываў з-за таго, што сапраўдныя беларускія дзеячы, сапраўдныя героі, якімі б ганарылася кожная нармальная краіна, дагэтуль застаюцца непрызнанымі, а некаторых з іх лічаць нават ворагамі. 32 гады у нас не прызнаюцца ні курапаты, ні рэпрэсіі, ні трагічнасць вось этой лёсу тых падставовых айцоў нашай дзяржаўнасці, незалежнасці, тыя, которые калісьці заклалі падваліны ўсёй нашай сённяшняй Беларусі, чым мы ганарымся, яны дагэтуль яшчэ не ў поўнай меры прызнаны, не ў поўнай меры ушанаваны. У Беларусі працуе цэлая армія дзяржаўных ідэолагаў, а сапраўднай нацыянальнай ідэалогіі яны так і не стварылі. Наогул не стварылі ніякай. Ідэолагі займаюцца абслугоўваннем аднаго чалавека і змагаюцца з любым праяўленнем нязгоды з яго думкай. Все ідэалагічныя работнікі, зараз ідэалагічныя вертыкалі, служаць в асноўным як камісары і як сіта для людзей, каб іх выганяць з працы, не даваць ім кар'ернага роста. Тады ў сакавіку 2020 года мастак прывёз партрэт Вацлава Ластоўска ў Полацк, каб разам з ім прайсціся па вуліцах самага старажытнага беларускага горада. Тады Алесь папрасіў мяне зняць пра яго фільм. На жаль, я не паспеў, бо ў Полацку мы з ім бачыліся апошні раз. Мы не паспелі з ім стаць блізкімі сябрамі. Проста не хапіла часу. Мастак запрашаў мяне на купальскае свята ў свой родны Бобр. У 2020 не атрымалася з-за пандэміі, а ў 2021 Алеся затрымалі. Затрымалі па даносу сумна вядомай Вольгі Бондаравай за партрэт Аўгена Жыхара, які праз 70 гадоў пасля сваёй гібелі застаецца ворагам для нашчадкаў Сталіна. Улады абвінавацілі мастака ў рэабілітацыі нацызму. Нягледзячы на пагрозу арышту, Пушкін вярнуўся з Украіны ў Беларусь, пасля чаго быў затрыманы. У сакавіку 2020 года суд у закрытым рэжыме прысудзіў Алесю Пушкіну 5 гадоў калоніі строгага рэжыму.
Падчас працэсу ён некалькі разоў пратэставаў супраць пераследу, у тым ліку парэзаў сабе жывот. Пасля прысуду яго перавялі ў калонію, а пазней на турэмны рэжым у гародню. Абсолютно дзікунскі выпадак, калі в цэнтры Европы беларускі мастак кінуты быў в турму за тое, што ён намаляваў партрэт беларускага патрыота, які загінуў в бою з бандамі яшчэ МГБ в 50-х годах. Такого нідзе не может быть. У нас может быть. 11 ліпеня 2023 года Алесь Пушкін памёр у гарадзенскім шпіталі, куды яго даставілі з турмы ўжо ў непрытомным стане. Праваабаронцы і незалежныя назіральнікі лічаць, што смерць мастака стала вынікам неналежнага аказання медыцынскай дапамогі ў зняволенні. Дарэчы, незадоўга да смерці Рада Беларускага саюза мастакоў выключыла Алеся Пушкіна з шэрагу арганізацый. Што ж, нічога дзіўна. Зараз застаецца толькі марыць аб магчымасці наведаць магілу мастака. Я маю мару, вельмі великую мару, все-таки калісьці прыйсці да магілы великого беларуса Алеся Пушкіна, запаліць знічку, пакласці кветку. У траўні 2019 года мастак разам са сваім сынам прыехаў глыбокае на Дударскі фэст, які вельмі яму спадабаўся. Калі мы гэта ўсё побачым, будзем шчаслівыя, што такое шыкоўнае мерапрыемства. Это просто цуд, што ў Беларусі такое ладзіцца. Это вельмі шыкоўнае. І просто мара такая вось прыехаць у глыбокае ў чарговы раз. Я тут другі раз, бо прывазіў партрэт Аўгена Жыхара. У свой час, калі Антон Целегашніку здымаў фільм «Праклятыя і забытыя», то я прывёз партрэт Аўгена Жыхара сюды, і мы з ім тут хадзілі, насілі яго, рабілі прэзентацыю этого партрэта. Это прайшло ўжо 3 гады. Ну і вот нарэшце я прыехаў на дудны фэст. Менавіта за гэты партрэт Алеся і затрымалі ў 2021. Хаця напісаны ён быў яшчэ ў 2016. Аўген Жыхар быў удзельнікам беларуска антысавецкага супраціву, які змагаўся з уладай аж да 1955 года. Амаль 10 гадоў чэкісты не маглі яго высачыць, што кажа пра вялікую падтрымку ў сялян. Дагэтуль у беларускай дзяржаве Аўген Жыхар лічыцца злачынцам, хаця ў любой іншай краіне ён быў бы нацыянальным героем. Паходзіў Жыхар з беларускага Парыжу. Это ў 15 кіламетрах ад маёй роднай вёскі Заварыты. Мне давялося размаўляць з людзьмі, якія ведалі Жыхара, і практычна ніхто не выказваўся пра яго дрэнна. А мой дзядзька, памятаю, сказаў: «Пішуць, што ён бандыт. Ніякі ён не бандыт. Ён герой». Судзілі Алеся ў сакавіку 2022-го. Мастака як звера пасадзілі ў клетку, хаця ў ёй павінны сядзець тыя, хто яго судзіў, а пасля і забіў. Але нават у клетцы Алесь правёў свой перформанс, дзе выказаў сваё стаўленне да ўсяго гэтага спектаклю. Незадоўга да арышту, у студзені 2021 года мясцовае начальства зняло з дома Пушкіна бел-чырвона-белы сцяг, які правісеў там 24 гады. Алеся ў гэты час не было дома, ён працаваў на Магілёўшчыне. Знялі па-зладзейску, а інакш яны не маглі. У 2019 годзе Алесь Пушкін прароча выказаўся пра будучыя падзеі. Бо так заўсёды здараецца, калі дзяржава будуецца не на сваіх нацыянальных каштоўнасцях, а на імперскіх комплексах суседняга народа. І Курапаты, і Ластоўскі, і 7 лістапада, гэта страшнае свята кастрычніцкай рэвалюцыі, яны актуальныя. Яны могуць вярнуцца ў саюзе з усходнім нашим суседам, Расіяй. Зноў могуць вярнуцца Курапаты, зноў могуць вярнуцца непрадказальныя палітычныя перавароты, ваенныя саюзы, войны, Афганістаны новыя трагедіі, як на Ўкраіне. Праўда, тады ніхто з нас не мог уявіць маштаба той вайны, якую развязала Расія ва ўкраіне. Вайны, у якой гінуць нявідныя людзі, вайны бессэнсоўнай і бесслаўнай для Расіі, у якой, спадзяёмся, перамога будзе за сіламі дабра. І ў беларусаў павінна быць свая перамога, свае сапраўдныя нацыянальныя героі. І адным з іх з'яўляецца мастак Алесь Пушкін. Прыйдзе час, калі вуліцы беларускіх гарадоў будуць названыя не ў гонар расейскага паэта, а ў гонар нашага мастака Алеся Пушкіна. Зміцер Лупач, Нехта плюс.